Максім Богданович, 1891-1917. Класік беларускай літаратуры. Паэт, празаік, публіцыст, літаратуразнаўца, перакладчык. Адзін са стваральнікаў беларускай літаратуры і літаратурнай мовы новага часу. Прадстаўнік імпрэсіянізму і сімвалізму ў беларускай паэзіі. Максіма Богдановича называюць Пушкіным беларускай літаратуры. І зноў пабачыў я сялібу. Дзе леты першыя прайшлі, там сцены мохам параслі, усё ў пылу. І стала мне так сумна, сумна ў цішыні. Я ў сад пайшоў, усё глуха, дзіка, усё травою зарасло. Няма таго, што раньш было, і толькі надпіс «Вераніка» на ліпе ўрэзаны ў кары казаў вачам аб той пары. Расці, узмацоўвайся дрэва, як монумент жывы ўставай і к небу надпіс падымай. А нерухому слову спева, чым болей сходзіць дзён начэй, тым імя мілае вышэй.